Добрый дзень, тут Ганна Соўзь. Гэта наш штодзённы эфір «Пік свабоды». І я рада вітаць у пражскай студыі папулярнага вядучага YouTube-канала «У жыццё маліна» і «Загляне сонца» Мікіту Мелказёрова. Добрый дзень, Мікіта. Вітаю. Ведаю, што ў Празе, каб запісаць некалькі інтэрв'ю, можам трошкі паспойлерыць, каго чакаць, можам трошкі намекнуць. Прага гэта важная такая кропка для нас, і зразумела, што праз тое, што мы не супербагаты прадакшн, калі мы едзем, то вытворчасць павінна быць вельмі шчыльнай. І даўным-давно я гляджу на шмат якіх свабодаўцаў, і некаторыя, як, напрыклад, як ты, як гаспадар Шуба прыязджалі да мяне ў Варшаву, а тут я прыехаў да Зміцера Гурневіча адмыслова, каб мне вельмі спадабалася яго старонка ў ФБ. То бок гэта нейкі такі беларускі космас, і больш за тое, гэта космас не гаротны, гэта космас пра нейкі аптымізм. І таму мне было цікава менавіта запытаць пра гэта. Як захоўваць аптымізм, колькі высілкаў для гэтага патрэбна і наколькі моцным трэба для гэтага быць. Плюс другое дадатковае інтэрв'ю не буду яго спойлерыць, але сапраўды працуем шчыльна. І для мяне гэта вельмі дзіўны ваяж, праз тое, што ў Празе я вельмі даўно быў, напэўна, папярэдні і адзін раз, гэта было 15 гадоў таму, недзе ў маім студэнцтве. Калі гаварыць пра беларускі аптымізм, найперш павінна быць беларуская такая самасвядомасць. Я б хацела пачаць нашу гутарку якраз з таго, як прыйшоў да беларускай самасвядомасці ты, як пачаў гаварыць па-беларуску, як і чаму вырашыў маліну весці па-беларуску часткова, так? Гэта ўласнае рашэнне было, аўдыторыя запатрабавала, магчыма, героі запатрабавалі. Зразумела, што все было выпадкова, таму што да 20-го года я спакойна сабе жыў у тым, я не ведаю, наколькі карэктна гэта называць там рускі свет, нейкім кампрамісным свеце я жыў, калі мне было нармалёва размаўляць па-расійску, спажываць расійскі контент, разумею, што мы безумоўна беларусы, што мы адрозніваемся ад іх, але праз Маскву нібыта будаваць сваю думку. У 20-м годзе гэтую пробку, гэты корак з мяне выбіла, і дзякуй Богу, я вельмі ўдзячны. Зразумела, што першым чынам гэта было пра тое, як крута быць беларусам, і я не задумваўся пра нейкі там атрыбуты, як тады мне падавалася. Але пасля я паглядзеў, напэўна, ва ўкраінскі бок, і гэта быў такі кухар, у іх ёсць Евген Клапатенко, не самы адназначны персанаж, але вельмі яскравы, безумоўна. І я разумеў, што ён гэтую сваю украінскасць, гэтую сваю Украіну з сабой разам нясе па ўсяму свету. У яго была нейкая там выезд у Нью-Йорк да дыаспары, і ён неважна, дзе ён не адаптуецца, ён все роўна украінец, ён размаўляе на гэтай украінскай мове. І для мяне гэта быў нейкі такі вельмі важны прыклад, і пасля праз пэўныя падзеі, гэта была імпрэза у Наві Бэнд, і там быў спадар Ксёндз Барок. І мы на тым же самым тыдні рабілі з ім інтэрв'ю. Я памятаю, што я яму задаў пытанне: а скажыце мне, калі ласка, а вы і думаеце па-беларуску? Ён кажа: так, я і думаю. То бок мне падавалася, што нейкі Google Translate у галаве ёсць, то бок думка па-расейску, пасля ён выдае па-беларуску. То бок я зразумеў, што гэта пэўны лайфстайл, то это пэўны вобраз мыслення. І вось праз Наві Бэнд, калі мы другі раз за тыдзень сустрэліся з Ксёндзом Барком, я зразумеў, што калі я пазіцыяную сябе як нейкае там даволі заўважнае беларускае шоу, як вядоўца беларускага шоу, дык і павінен нейкі гэты матч адбыцца, лагічна, мы ж пра Беларусь. Мы павінны размаўляць па-беларуску. То бок да таго гэта быў пэўны чэлендж. Быў скандал у ФБ, калі мы сказалі, што мы набярэм пэўную колькасць праглядаў на тым ці іншым пасце, то я там паразмаўляю, я буду весці інтэрв'ю па-беларуску. Мы нічога не набралі ў выніку. Але інтэрв'ю гэта яно адбылося, гэта было інтэрв'ю са спадаром Павлом Латушко. Это было 23, я не памятаю уже, колькі гадоў таму гэта было, оно было па-беларуску. Я глядзела, абсалютна бездакорна гаварыў. Мне было цяжка, безумоўна, гэта была даволі стрэсавая сітуацыя, і я вельмі ўдзячны дзяўчынкам з Мовы на новы. Я, правда, не памятаю уже, які гэта быў горад. Мне падаецца, што гэта была Варшава, які мяне паднатаскалі, які мяне падрыхтавалі, і больш за то не ціснулі на мяне з нейкім там акадэмічным навучаннем, а проста я кажу: давайце размаўляць. І вось я тады памятаю, што быў у Вільні, і я проста шоў з аднаго канца Вільні ў цэнтр, і мы вось гэтую гадзіну размаўлялі на беларускай мове. І вось так вось неяк я наблатыкаўся, і все гэта развілося. Я думаю, што глобальна, я разумею, што гэта заднім днём, што гэта нейкая гарманічная патрэба, што калі я ў гэтым беларускім космосе стал круціцца, несвядома, яшчэ не разумеючы гэтай патрэбы, што ў мяне проста нейкім гарманічным узроўні узнікла патрабаванне да гэтай беларускай мовы. І цяпер я цалкам себе гарманічна адчуваю, я перайшоў у сваім звычайным побытавым жыцці, я перайшоў таксама на беларускую мову, і мне з гэтым здорава. То бок гэта вельмі крута. Я памятаю, вельмі давно размаўляла
размаўляла з Мечиславам Грыбам, это былы старшыня Верховного Савету Беларусі, і ён расказваў, што ў нейкі момант ён прыняў рашэнне весці все паседжанні па-беларуску. Ён вучыўся ў беларускай школе, але там далей все жыццё гаварыў па-расейску. І ён кажа: я чырванеў, я крахцеў, мне так было сорамна, я рабіў памылкі. Там журналісты заўважалі мае памылкі, але я, значыць, это вот паслядоўна рабіў да таго часу, пакуль не стаў абсалютна свабодна. Ну, пакуль не вярнуў мову, якую меў у дзяцінстве. Звярнуў увагу на тое, што там Шарэцкі, таксама пасля яго паслядоўнік, таксама старшыня Верховного Савету, прынцыпова вёў паседжанні па-расейску, толькі калі пайшоў у апазіцыю, загаварыў па-беларуску. Так, маё пытанне да чаго? Вот этот момант, калі чырванееш, калі вот не хочаш, каб памылкі заўважалі, ці больш, напэўна, перажываеш, чым людзі вакол, як ты яго пераадолеў? Да, даволі спакойна, мне падаецца, потому што памылкі яны неабходны. Я агулам лічу, я даволі хутка прыйшоў да таго меркавання, што няхай гэта будзе трасянка, няхай гэта будзе вельмі шмат памылак, але гэта будзе нейкі крок у накірунку да гэтай беларускай мовы. Пакуль мы ўсе, я не ведаю, якім чынам у сваёй галаве там з нейкімі рэпетытарамі ў прыватных занятках дома, нейкім шэптам будзем вучыцца выкшталцонай беларускай мове, так мы ніколі да яе не прыйдзем у выніку. Чамусьці размаўляць на so-called турыстычным ангельскам у адпачынку для нас нармалёва. Ну, але функція мовы, каб цябе зразумелі, то ў выніку. І, ну, па-беларуску меня разумелі. Адзіны, іншы момант уже, калі я разумею, што мы з табой, як вядоўцы, то бок мы павінны быць праваднікамі нейкай літаратурнай беларускай мовы. Безумоўна, да гэтага ўзроўня я пакуль не дайшоў, гэта праблема, але на першасным, на першым нейкім этапе трэба лупіць памылкі, трэба лупіць трасянку, трэба нічога не баяцца. І ў мяне была тады, і да гэтага часу актуальна для мяне праблема ўспрымання нібыта людзьмі, якія захоўваюць гэта гістарычную культурную каштоўнасць, нібыта нейкі закрыты клуб, што вы, неафіты, не маеце права псаваць сваім вымаўленнем невыкшталцоным нашу беларускую. А хто так калі сказаў? Ну, было шмат прэтэнзіяў. Навучыся нармалёва размаўляць і пасля гэтага размаўляй. То бок, ну, сам факт таго, што хтось заяўляе чэлендж нейкі з беларускай мовай, расійскамоўны на той момант чалавек, як я, і такую колькасць людзей гэта абурае, для мяне быў сведчаннем ўсё ж такі нейкай даволі хворай псіхікі, то бок непрапрацаваных пэўных комплексаў. Таму што, ну, я зараз, як чалавек, які таксама размаўляе на беларускай мове, мне падаецца вельмі важным разумець, што там нейкай палкай ці нейкай крытыкай ты людзей не прымусіш любіць гэтую беларускую мову. І калі чалавек у сітуацыі, калі яму за гэтую беларускую мову не будзе нічога, я разумею цалкам логіку, калі ты, напрыклад, эмігрант ва ўмоўнай ці неўмоўнай Чэхіі ці Польшчы вучыць чэшскую ці польскую мову, я разумею, вось твая карысць. Ты павышаеш узровень свайго жыцця. Якая табе зараз карысць ад беларускай мовы, ну, незразумела цалкам. І калі чалавек робіць крок у гэты бок, мне падаецца, яго трэба абняць, яму трэба выпісаць прэмію, а не пачынаць яго крытыкаваць за тое, што ён чагосьці там не ўмее. Ну, першыя крокі дзіця таксама не робіць неяк вельмі суперупэўна. Ну, гэта парада да тых, хто крытыкуе пэўнай памылкі ці вымаўлення. А які б ты даў парады, 3 парады ад Мікіты Мелказёрага для тых расейскамоўных беларусаў, хто хочуць гаварыць па-беларуску, але так не наважыліся? Першае, трэба не баяцца. Карыстайцеся гэтымі словамі, хаця бы пэўнай там часткай. Мая жанчына расейскамоўная, але у яе, напрыклад, уже няма расейскага слова «почему». Потому что на весь меня час слухаю, и навошта. На ўсіх мовах у яе навошта. То бок, ёсць беларускамоўны YouTube, ён ужо існуе, это безумоўна. Ён склаўся. Вы можете просто слухаць, каб у вас было нешта на вуху. Безумоўна, трэба нешта чытаць. То бок, калі ты чытаеш, это супер. То бок, я зараз, напрыклад, па-польску, я чытаю Гаррі Поттера, напрыклад, па-польску, і да мяне нешта даходзіць. То бок, дарэчы, у меня Гаррі Поттера па-расейску ніколі не было. У меня былі першыя 3 кнігі ад Янушкевіча па-беларуску, і, дарэчы, вось вельмі добры ўваход у беларускую мову. Сюжэты вы прыблізна все ведаеце, а яно вельмі паступова ускладняецца мова, адпаведна. Джоан Роулінг яе так пісала, праз тое, што дзеці становяцца больш дарослымі. Я думаю, што вот, то бок у вас есть YouTube, у вас есть Гаррі Поттер, і у вас есть, безумоўна, хтосьці, з кім бы вы паразмаўлялі.
да хоць дома паспрабуйце паразмаўляць на беларускай мове. Я ведаю, што шмат сем'яў пасля пачатку вайны пачалі дома выкарыстоўваць беларускую мову. Не шмат хто пратрымаўся, на жаль, але сама практыка вельмі добрая. То бок мова нанова працуе яшчэ, дзякуй Богу, што працуюць, і я ім вельмі ўдзячны. Можаце наведаваць, у вас будзе асяроддзе, вы будете просто напітвацца гэтай мовай. Я скажу сама, вот калі беру інтэрв'ю і раптам заўважаю, што чалавек, з якім які раней адказваў па-расейску, раптам гаворыць па-беларуску. І таких даволі шмат. Тут Курэйчык, мы з ім 10 хвілін пагаварылі, я раптам усвядоміла, што ён гаворыць добра па-беларуску. Раней не гаварыў. Кныровіч абсалютна цудоўна, Ольга Горбунова загаварыла па-беларуску. Ну, такая гэта з'ява. Ці наступным крокам можа быць, ну, як, напрыклад, мы на Свабодзе робім у жыцці Маліна, ну, неважна, які суразмоўца, я маю на увазе суразмоўца з Беларусі, а вот задаваць яму пытанне, нават калі ён адказвае па-расейску, па-беларуску. Слухай, гэта такое дыскусійнае пытанне, таму што моя калега, якую я вельмі паважаю, Наста Роўда, напрыклад, увесь час вядзе гэтую перадачу з таго моманту, як яна змяніла Адар'ю Гурштын у кадры, яна вядзе яе па-беларуску. І, адпаведна, людзі расейскамоўныя адказваюць яе там па-расейску. Я лічу, што гэта працуе не з усімі суразмоўцамі. Таму што, напрыклад, калі мы размаўляем з нашымі бізнесоўцамі, якія, напрыклад, вельмі даўно, яшчэ ў часы юнацтва з'ехалі ў тую ж самую Амерыку, час ад часу я проста назіраю за тым, як яны губляюць вось гэтыя мілісекунды, але яны ўплываюць на якасць іх думкі, і атрымліваецца прадукт, ну, не самага высокай якасці. То бок, гэта, магчыма, гэта мой нейкі забабон. Таму што у нас гэта ўсё выключна добра атрымліваецца. Ідэал мне бы, канешне, хацелася, каб усё гэта было на беларускай мове. Але трэба разумець, што я таксама прадстаўнік пэўнай бурбалкі, якая пачала, ну, таксама толькі з 20-го года, то бок я неафіт, у свае там 30, колькі мне было, зараз мне 36, 32, атрымліваецца гады, пачаў думаць пра беларускую пэўную Беларусь. І как бы рабіць з гэтага позу таксама не вельмі правільна. У пэўны момант я увераваў у тое, што мы ўжо настолькі моцны медыйны праект, што мы, што бы мы ні зрабілі па-беларуску, гэта будуць глядзець. І мы такім чынам зробім нібыта паслугу беларускай мове, будзем ее сваімі вялікімі праглядамі прасоўваць. У выніку атрымалася так, што ўсё ж такі не. Трэба разумець, што большая частка людзей размаўляе па-расейску. І калі мы будзем рабіць слушны мікс, то бок у цябе ёсць пэўны бэнгер там з расійскамоўным персанажам, пасля у цябе там беларуская, напрыклад, мова, а гэта будзе лепей прасоўвацца. І я лічу, што з прыкладаў такіх бенефіцыарам гэтай сітуацыі можа быць спадар Лябедзька. Калі мы робім інтэрв'ю расійскамоўнае на той момант з Ціханаўскай, а ён ідзе наступным. І то бок інерцыя расійскамоўнага інтэрв'ю разганяе проста прагляды, і вось у нас беларускамоўнае інтэрв'ю, якое па 200 000 праглядаў глядзяць. Гэта вельмі здорава. Крышачку спекуляцыя, невыкшталцоная сітуацыя, але, ну, сорі, у нас как бы агульная сітуацыя невыкшталцоная. Таму я мару пра тое, што ўсё будзе выключна па-беларуску, але пакуль як ёсць. Тым больш, што, ну, я не хачу ставіць таксама у нейкае, то бок, нібыта ставіць сябе вышэй, вяртаць себя ў тую сітуацыю, калі я пачынаў размаўляць па-беларуску, і ставіць чалавека ў неёмістую сітуацыю. Глобальна я разумею, што беларус мусіць размаўляць там па-беларуску. Але, зноў ж такі, мусіць прымус нейкі. То бок мы гэтую беларушчыну гэтым кіёчкам нейкім, мы не ваб'ем яе ў галаву. Таму вельмі лагодна, вельмі спакойна, і мне бы вельмі хацелася, каб беларуская мова і все, што датычна беларушчыны, успрымалася як нешта файнае, як нешта кайфовае, як нешта вельмі стылёвае, а ніяк нейкі прымус, ніяк, не ведаю, вось моя першая асацыяцыя, не ведаю, можа быць, зараз нешта змянілася ў беларускіх школах, але мне узгадваецца, што школьны курс беларускай літаратуры, ён быў створаны, я не ведаю для каго, для вытворцаў, напэўна, антыдэпрэсантаў, для таго, каб ты пасля пайшоў і аддаў усе грошы за тое, каб, ну, неяк свой настрой падняць, для вітаміна D і гэтак далей, гэтак далей. Мне бы хацелася, каб гэта было вітальна, гэта было па, не ведаю, там, Караткевічу і гэтак далей. Ну, няма ў сучасным свеце там вызначэння нацыянальнасці паводле там крыві разбірацца, колькі процентаў чаго, многія тэсты робяць, там я маю вельмі шмат розных. Ну, ідэнтыфікацыя моя беларуска. Якая твоя ідэнтыфікацыя? Меня таксама адмянялі праз тое, калі па-першае, там было у людзей было вельмі шмат нагодаў мяне адмяніць, калі гэта яшчэ не было такім супер мейнстрымам. А мы рабілі інтэрв'ю з расійскім гісторыкам, я не ведаю, як гэта зрабіць з фемінітивам, настаўніцай, з расійскай настаўніцай Тамарай Дельман.
І, па-першае, вось за гэта мяне хейцілі. І другі момант, я прызнаўся ёсць, што как бы я не вельмі вялікі спецыяліст па Расіі, акрамя таго, я ведаю толькі тое, што я нарадзіўся ў Хабаровску. Так атрымалася, што за савецкім часам моя беларуская маці паехала ва ўкраінскі, які да гэтага часу, я лічу, украінскі Крым, і там пазнаёміўся з маім расійскім бацькам. І вось у іх была гэта любоў на адлегласці 8000 кіламетраў. І бацька мой выпісваў сабе камандзіроўкі ў санаторыі юнацтва на Мінскам моры, праз тое, што ўзначальваў хабаровскі камсамол. І вот атрымалася такая гісторыя. Как бы я не тое, што саромлюся таго, што я нарадзіўся ў Расіі. Ну так атрымалася. Ну, спадар Мулявін таксама нарадзіўся ў Расіі. Зміцер Бартосік нарадзіўся ў Так, але вось які чалавек атрымаўся і как бы, ну, якая класная рол-модел. Таму я спакойна з гэтым, і пасля таго інтэрв'ю у Твітары, ну, весь час ад часу мне падаецца, што весь Твітар толькі занят тым, што адмяняе мяне. Але это моя фанабэрнасць, я прашу прабачэння. Ну, то бок, ідэнтычнасць і ідэнтыфікацыя, самапрэзентацыя, мне яна зараз гарманічна. То бок, мне было вельмі важна стварыць не то, што там мне сапраўды было вельмі важна, каб моя беларуская мова яна ўспрымалася як нешта файнае, як нешта гарманічнае. То бок гэта не падлеткавы нейкі пратэст супраць усяго расійскага. Хаця я разумею, што падчас сваёй беларусізацыі, сваёй беларусення нейкага, да, працэсу, калі я больш назапашваў гэты космас, занураўся ў гэты космас, у меня былі розныя супер перыяды. І перыяд, калі гэта была сапраўды нейкая поза, што вось я размаўляю па-беларуску, глядзіце, якія файны, яна безумоўна прысутнічала. Безумоўна прысутнічаў і перыяд, калі я яго называю, што цябе Зянон пакусаў. Не было такого, што я мяне літаральна кусаў, але на простые здымки все боялись спадара Зенона на пляцоўцы, і наша візажыстка, яна настолькі боялася нас турбаваць, што яна выбегала з таго праз плот, яна перапрыгвала, пераскоквала праз плот і парвала сабе там куртку. Вось такая вось была атмасфера. Але я сапраўды вельмі ўразіўся з спадаром Зеноном, мы рабілі хутчэй як гістарычнай постацю, я натхняюся ім і захапляюся. І у меня быў такі перыяд, што вот калі б все былі как Зенон, ці мы бы прагнулі быць, вось у нас была бы такая беларуская Беларусь. Не, без гвалта, без душнаты, як зараз кажуць, спакойна. То бок, калі гэта гарманічна, гэта вельмі здорава. І таму вот я люблю інтэрв'ю, у тым ліку, са свабодаўцамі, праз тое, што гэта вось нейкая такая, гэта опцыя па змаўчанні тут. То бок гэта ўжо так все пераплаўлена у такую годнасць, у такую літаратурную вельмі добрую падачу, што ну, мне прыемна становіцца ад гэтага. Разумееш, это дае мне пэўную надзею тое, што гэтая Беларусь, яна магчыма. І тут, ведаш, я не так давно глядзеў, пазаўчора. Я глядзеў перадачу Лукашука, які не ваш, а які з Міцер, з дарогам. І я разумею, што з дарогам адбыліся нейкія там трансфармацыі. Ён кажа, што мы павінны паказваць гэтую всю Беларусь у кайф. Што беларусам трэба, ну, цікава быць, прыемна быць, годна быць. І мне падаецца, што гэта вельмі правільны накірунак думкі, таму што, ну, пакуты не прадаюцца. І прымусіць кагосьці праз гэтай пакуты, што вось мы для таго, каб выжыць, павінны быць, умоўна кажучы, там, беларускамоўнымі, мне падаецца, што гэта не вельмі правільна. Няхай гэтая вось паства, я не ведаю, няхай яна будзе якасная і шчырая. Мікіта, ты згадаў Насту Роўду, сваю калегу, згадаў Зянона Станіславовича Пазняка. Усіх згадаў. Я звярнула ўвагу, што і Наста, і ты вельмі часта сваім гасцям, сваім суразмоўцам задаеш пытанні пра стаўленне да Пазняка. Так. Гэта такі тэст на такую ідэнтыфікацыю беларусаў, ці гэта просто таму, што Пазняк і Лукашенко там, калі на відэо это лепш для прагляду. Гэта все ж таки, это вельмі важная поста для нашай гісторыі, і все ж таки я думаю, што гэта пытанні, які былі актуальны гады 2 таму, калі Зенон Станіславович вельмі яскрава пайшоў у пазіцыю той же самой Святланы Ціхановскай, і то бок у нас было шмат накірункаў, умоўна кажучы, клінч, мы нейкую там іскру высекаем праз, напрыклад, патэнцыйна тое, што мы сутыкаем там Ціхановскую і Пазняка, ці там Пазняка і Лукашенко, ці Лукашенко. Ну, то бок, шмат накірункаў для дзейнасці, шмат накірункаў для таго ж самага загалоўка, а табе, безумоўна, трэба заахвоціць аўдыторыю, каб гэта глядзець. Я скажу табе шчыра, што мне падаецца, што я, як чалавек, якой ніколі не цікавіўся палітыкай, ніколі не цікавіўся там нейкім нацыяўтварэннем, я зараз гэтыя іспыты, якія я павінен мусіў быў, не мусіў, а лепей было бы, каб я гарманічна, паступова, неяк назапашваў гэта праз юнацтва,
юнацтва, праз там, не ведаю, нейкі пубертат асобы, як я гэта называю, студэнцтва, напрыклад, вельмі паступова гэта все назапашваў. Я зараз гэты іспыт, гэты экзамен здаю экстэрнам, такое адчуванне. І за 4 гады у меня канцэнтрацыя беларускай палітыкі такая высокая, што час ад часу, безумоўна, хочацца выпіліцца. Таму я прызнаюся, што я даволі стомлены ад палітыкі, і таму мне больш цікава зараз успрымаць Зіновія Станіславовича як, безумоўна, гістарычную постаць, як чалавека, які у пэўнай ступені сфармуляваў сучасную там Беларусь, вось менавіта беларускую Беларусь, а не лукашэнкаўскую. І вось неяк так. Але, безумоўна, пэўная спекуляцыя ёсць на гэтым, на ўсім, але гэта уласціва нашай прафесіі. Ты згадаў, што там грымёрка ўцякала, баялася Зінона Станіславовича. Колькі герояў ужо было за час аставання? Я не памятаю, мы пашлі, безумоўна, мы былі... Сотні дзве ўжо, я думаю. Я не ведаю, ці ёсць сотні дзве. Сотым быў Сахашчык, 100%, я памятаю. Гэта была першая размова мінулага году. То бок, у сярэднім 50, я думаю, дзесь 160-170. Ад каго табе хацелася ўцячы, як той грымёрцы? Слухай, я магу сказаць, што, безумоўна, гэта людзі, якія атрымалі пэўныя траўмы праз палітычныя падзеі, якія адбыліся ў нас. Гэта, безумоўна, людзі, якія па свайму светапогляду дэмакратычнага кшталту, але яны распачынаюць нейкія, там, не ведаю, варушняк, мітусню сярод дэмакратычных сілаў. Я не пра тое, што у нас не павінна быць пэўнай дыскусіі. Але я разумею, што псіхатэрапеўт вельмі бы спатрэбіўся. Таму я бы не хацеў, конечно, называць. Гэта не простое, што я спрыгиваю з гэтай тэмы, але для мяне гэта вельмі важныя размовы, таму што я разумею, што гэта досвед. Я разумею, што ў цябе проста як дэментар нібыта прыходзіць на пляцоўку, і вся каманда напружваецца вакол цябе. То бок вся гэта атмасфера жыццё высмоктваецца натуральна. Такое бывае. І, на жаль, безумоўна, я магу казаць пра іх адказнасць, праз тое, што трэба было схадзіць да псіхатэрапеўта, трэба там больш пазітыўна глядзець на жыццё, трэба, я не ведаю, займацца там спортам, добра есці і бла-бла-бла. Але я разумею, што уся прырода, весь генезіс гэтага і асноўныя чыннікі гэта, безумоўна, тое, што зрабіла з імі лукашэнкаўская власць. На жаль, то бок гэта глыбока траўмаваныя людзі, і мне вельмі хацелася, каб у іх все наладзілася. І пры гэтым я не адмаўляю тое, што яны безумоўна асобы і безумоўна маюць права на сваё меркаванне. Таму вось неяк так. Я хацела яшчэ пагаварыць пра твой гістарычны YouTube-канал «Загляне сонца». Гэта вельмі глыбокі такі гістарычны праект. Звычайна за такое бяруцца людзі з гістарычнай адукацыяй, бо столькі трэба ведаць, столькі факт-чекінг патрэбны, таму што шмат розных версій, розных гісторыях. Так я хацела запытацца крыху пра кухню. Як ты гэта робіш, з кім кансультуешся? Спартовы журналіст у мінулым, тут цяпер такі багаж, вся палітычная грамадская эліта прайшла беларуская. Як ты да гэтага прыйшоў і чаму вырашыў гэта зрабіць? Раскажы, якім чынам гэта все здабываецца? Я прыйшоў на Радыё Свабоду, дзе неверагодная колькасць людзей, якія працуюць у вашым штаце і якія ведаюць гісторыю, проста неверагодна, якія знаходзяць вельмі класнае тлумачэнне, і я хочу вам рэспектаваць, гэта вельмі здорава. Я прекрасна разумею, што на іх фоне я просто аматар, і я інтрапрэнёр, але мы так і падаем. То бок, мы падумалі пра тое, што маю неафітнасць, то бок, гэта не хіба тое, што я не ведаю. Я, нармалёва, што чалавек не ведае, але я маю шчыры намер даведацца, і я вельмі гэтага хачу. Гэта калабарацыя з нашым гістарычным рэдактарам Алесем Кіркевічам. Чалавек, які знаходзіцца зараз у Беластоку, можам казаць, бяспечна, і чалавек вельмі файных ведаў, і то бок, я сапраўды захапляюся тым, што там ты можаш сказаць, вось ёсць такая тэма, што думаеш, там, і праз дзень у цябе 20 000 знакаў пра гэта. Гэта прыходзіць да мяне, я гэта капірачу, я раблю для сябе гэта, каб я гэта адчуваў гэты тэкст, і мы запускаем гэта ў эфір. То бок, уся глыбіня, безумоўна, гэта не нейкая не мой плюс, гэта не я раблю, гэта робіць Алесь, і я разумею, і я не саромлюся гэтага цалкам. Я таксама вучуся, мне цікава гэта рабіць, то бок мне цікава дазнавацца пра гэта. Мне вельмі важна было упакаваць гэта цікава і якасна, для таго, каб, не ведаю, там Франка Вечорка кажуць гэта цытаты наконт таго, што там Беларусь трэба рабіць сэксі, для таго, каб гэта якасна прасоўваць. Можна рабіць гэта і фэнсі, і ці проста стайліш, для таго, каб гэты прадукт лепш спажываўся. Таму што, мне рэдактара кажуць,
кажуць, што няма ніякай розніцы на там 11 хвілін гэта зроблена ці 22, прагляды прыблізна аднолькавыя. Ну, яны вельмі цяжка змагацца за гэтай прагляды зараз, калі мы там все з усіх бакоў экстрэмісты, тэрарысты і гэтак далей. Але мне падавалася, што праз тое, што зараз кліпавае мысленне ва ўсіх, што гэта павінна быць максімальна коротка. І пры гэтым я разумею, што ёсць шмат каналаў, якія сталі пасля нас з'яўляцца, і расейскамоўных у тым ліку, які вельмі класна упакаваны, які маюць класныя вокладкі, класныя агорткі. І вось для нас айдэнтыка гэта было галоўнае. Вось. Таму, ну, насамрэч, я вельмі ганаруся гэтым праектам, шчыра. То бок я разумею, што ён маленечкі, што ён такі капсульны нават дзесьці, нішавы, але гэта вельмі важна. І, напрыклад, калега мой Саша, сябручок мой Саша Івулін таксама зразумеў, што на адным праекце, на жаль, калі ты хочаш быць хостам в беларускам ютубе ў сённяшнія часы не пражывеш, і зараз вось з Рыгорам Астапені ёсць праект ТОП. Гэта таксама вельмі здорава, і гэта таксама вельмі прасоўвае. І мне Саша распавёў пра тое, што ён там выйшаў набыць кавы ў Варшаве, і да яго падыходзіць чалавек, кажа: слухай, я пра спорт не вельмі, але вось тое, што вы паглыбляеце ў беларускі кантэкст, тое, што вы пашыраеце гэты космас, для мяне гэтае разуменне за гэтыя там 22 хвіліны, 31 хвіліну, гэта вельмі здорава. Я разумею, што рэакцыі вельмі шмат, і плюс я вельмі задаволены тым, што для мяне гэта таксама развіццё, што я з'яўляюся нейкім інтрапрэнёрам і што я сам працую ў кадры, не толькі праз тое, што я задаю гэтыя пытанні, але і праз тое, што я падаю гэтую інфармацыю. І мне падаецца, што гэта і маё нейкае пэўнае развіццё. Галоўнае, как бы, ну, ведаеш, думка такая, што да, нам так, безумоўна, вельмі цяжка змагацца за гэтыя прагляды, але у пэўны час, калі гэтая фортка, гэтае акно магчымасцяў зноў стане адкрытым, адчыніцца, галоўна, каб людзям было што глядзець. Разумееш, каб былі вельмі розныя фарматы. Камусьці вось такой сур'ёзны, класічны, там, радыё Свабода, напрыклад, камусьці там больш правакатыўны Еўрарадыё, камусьці вось такія вось мы, нібыта аматары. Таму галоўна, каб гэта Беларусі наквітнела вельмі рознымі колерамі, вельмі рознымі кветкамі. Ну, вот у меня пытанне як раз да лідара беларускага ютубу. Ну, экстрэмісцкі статус, натуральна, да, людзі баяцца падпісвацца, людзі баяцца глядзець, у Беларусі сыходзяць ва внутраную міграцыю, каб такія травматычныя тэмы іх не закраналі, так? Ну і тут вот шчыруе на гэтай глебе там прапаганда вельмі моцна. Як чалавек, які прасоўвае вот, ну, беларускую ідэю, да, беларускі аптымізм, як бы ты ацаніў, наколькі яна паспяховая, непаспяховая эта прапаганда? Ну, яна працуе і часам тонка, часам груба. Вот якая твоя ацэнка яе якасці і таго, як яна развіваецца? Слухай, я бы не, безумоўна, я бы не хацеў рабіць іх зусім не суб'ектнымі. Как бы у 2020 годзе, 2021 годзе у нас был тренд на іх нейкае абясцэньванне. Маўляў, глядзіце, якія яны там не баракі, не дарэкі і гэтак далей. Нет, безумоўна, яны працуюць, і как бы моя там нейкая персанальная гісторыя, хаця яна больш пра Сашу Чарнуху, які там з Ігорам Турам нават дзяліў адную кватэру здымную падчас студэнцтва. Ну, Ігор таксама чалавек, з якім мы гулялі ў футбол, вось ён зараз працуе там у прапаганду. І я не магу сказаць, што тое, што ён робіць, гэта зусім не мае там нейкага пэўнага ўплыва. Я не ведаю, безумоўна, там статыстыкі, як гэта глядзяць, што пасля гэтага робяць людзі. Але яны працуюць, і, безумоўна, гэты фонавы шум, ён так ці інакш ён уплывае. Пэўна, там дыфузія, яна існуе. Безумоўна, я стараюся, я намагаюся не думаць пра гэта. І, напрыклад, мы пачыналі з табой з Дзімы Гурневіча. Я разумею, што чалавек мае настолькі моцную псіхіку для того, каб гэта проста глядзець па факту, і пасля, я вельмі, дарэчы, раю Дзімін Фейсбук пра гэта, пасля пісаць пэўныя справаздачы. Такія, ведаеш, без нейкага такога тлустага сцёба, вельмі інтэлігентна, але пры гэтым смешна. То бок, моя нервовая сістэма не дазваляе мне гэтага рабіць, і как бы, ну, працы даволі шмат. Замест таго, каб глядзець чарговы выпуск, не ведаю, там, нейкай беларускай прапаганды, я кніжку лепей пачытаю, ці сабачкам па сваім пагуляю. Але, ну, яны ёсць, мы пра іх размаўляем, і, ну, яны, безумоўна, яны суб'ектны, яны ёсць. Але гісторыі зусім радыкальныя, напрыклад, пра таго ж самага Азаронка, мне падабаецца вось тыя довады, па-руску кажучы, тыя чыннікі, на якія звяртае ўвагу, напрыклад, Кныровіч. Ён кажа, што яго звычайная аўдыторыя, гэта ў тым ліку я і яшчэ 15 чалавекаў. То бок яна сапраўды вельмі і вельмі нізкая. Мне ўсё ж таки падаецца, што наша аўдыторыя, яна больш якасная.
Хаця гэта толькі мае меркаванні, сапраўды у меня няма ніякай сацыялогіі, у меня няма ніякіх там замоўленых нейкіх там даследаванняў і гэтак далей. Але ну как бы я не хочу просто ведаць у гэты такі зусім ружовы аптымізм гуляцца. Вось якія мы малайцы, а якія яны не малайцы. Я безумоўна не веру ў мільёны, якія ёсць на канале ОНТ. Яны там накручаныя, яны там расійскія і гэтак далей. Але яны ёсць. Казаў пра кніжачку, якая кніжачка, якія кніжачкі на тваім побач з ложкам ці там дзе яшчэ? Мяне перамог, у меня была вельмі цікавае ўзаемадзеянне з усёй сям'ёй Якудовічаў. Я напісаў Цімоху і кажу, слухай, кажуць, што твой бацька напісаў нейкі вельмі важны тэкст для ўсёй нашай краіны. Ён кажа, да, гэта абсалютная праўда. Але напісаў я яму з нагоды, што наша Ніва, калі не памыляюся, напісала рэцэнзію на яго нібыта мемуары, якія пераўтварыліся ў нешта іншае. Я кажу, Цімох, дзе гэта дастаць? Ён кажа, окей, ідзі да маёй сястры. Я іду да яго сястры. Яны кажуць, окей, але как бы атрымалася так, што дуракам шчасціць, і там был яшчэ і код адсутнасці. Вось, я не магу скончыць, я скажу шчыра, я чытаў у 3 краінах. Са мной Валентин Якудовіч з'ездзіў у Аўстрыю і у Португалію і ў Іспанію, і ў Польшу. У 4 краінах пабываў са мной Валентин Якудовіч, але я не магу скончыць пакуль што мемуары яго. То бок мне вельмі падабаецца, калі ён апісвае менавіта быт, як будаваліся 90-е, што там было. Самі эсэ мне чытаць даволі складана. Але я разумею, што перада мной яшчэ менавіта код адсутнасці. Тыя самыя эсэ і ёсць. Таму вельмі хочацца пачытаць. Што мяне ўразіла і супер ўразіла, гэта Занзібар Дубаўца. Таму што ён вельмі лёгкі, ён такі недушны. Мне цікава, сапраўды, я яго чытаў з жаданнем, каб гэта доўжылася максімальна доўга, таму што вось я, напрыклад, свае там у час інтэрнэта, у час таго, калі вельмі шмат Ютубу, і гэта, дарэчы, гэта нагода для аптымізму, таму што калі я размаўляю з людзьмі, якія ў варушняку, неважна якім там, гэта будзе палітыка, гэта будзе грамадская нейкая дзейнасць, гэта будзе журналістыка, калі я з людзьмі, якія там пра дэмакратычных каштоўнасцяў размаўляю, яны кажуць, Мікіта, ты, безумоўна, маеш магчымасць і маеш час для фрустрацыі пэўнай. Ну, таму што ў цябе быў 20-й год, калі што бы ты не зрабіў, што бы ты не зняў і дадаў бы туды слова Лукашенка ці Ціханаўскай, набірала па 200 000 праглядаў. Гэта было вельмі здорава і было вельмі шмат увагі. Але глобальна, давай будзем шчырымі, калі мы ў 90-х распачыналі гэта ўсё, у нас не было. То бок зараз, як бы не было цяжка, лепшы час вось развіцця ўсяго гэтага варушніка. Людзі размаўляюць па-беларуску, у нас есть сетка незалежных медыяў, у нас есть беларускамоўныя ютубы і гэтак далей. Таму, калі у мяне яшчэ ёсць у Варшаве магчымасць пачытаць на беларускай мове нешта, гэта насамрэч проста супер. У гэтым годзе я не ведаю, чаму я вырашыў, што мне трэба прачытаць «Атлант расправіл плечі», рускамоўнае выданне. Я не магу парвацца праз гэтую кніжку, і я пэўны момант я зразумеў, што мне проста яна сушыць, і я такой, мне трэба пачытаць чагосьці па-беларуску. І здарылася наша размова са спадаром Шупам. І для мяне вельмі добры паказчык, што все, што ён мне раіў, все мне зайшло. Гэта была Тула, якую іх выдавецтва пераводзіла пра Вільню, гэтая кніжка, вельмі здорава, праз тое, што, безумоўна, лёс мяне прымусіў. Я разумею, калі ён напісвае гэту Вільню, яна ў мяне будуецца ў галаве. Гэта былі «Зелманяне», адзін з 2 мінскіх раманаў, а я ўсё ж таки вельмі люблю Мінск, і менавіта гарадскіх раманаў пра горад вельмі не шмат. Гэта мінская трылогія Пісецкага таксама, вельмі здорава. Але што датычна апошняга часу, безумоўна, гэта быў Занзібар. І я чытаў па-польску Стэнлі Туччы, такі акцёр. Ён здымаўся у «Д'ябл носіць Прада». Ён асістэнта гуляў, такі лысенькі, як я. Ён італьянскага паходжання, і ён проста, «Смак» па-польску яна называецца, ён проста падаў сваю біяграфію праз ежу. І гэта здорава. Гэта вельмі здорава, гэта вельмі цёпла, і мне падаецца, зараз напісаў другую кніжку, трэба будзе пачытаць. Ой, так прыемна, што столькі дзейных і былых свабодаўцаў у нашым інтэрв'ю вучылі Сергей Шупа і Сергей Дубавец. Што вы зрабілі, насамрэч, гэта частка гісторыі, вы робіце вельмі важныя справы, і калі я рыхтуюся да інтэрв'ю, каб ты разумела, што вось есть час ад часу, я не ведаю, там какой-нибудь Беларусь 4, і там 4 прагляда, вот 4-й мой. І я ў такія рэчы залажу, але гэта калі зусім няма чаго рабіць. Але ў мяне ёсць архівы свабоды, калі я мог туды заходзіць, і калі людзі гэта перажывалі, гэта вельмі здорава. І праз гэта вялікая трагедыя, што не ўсё з Тутбая было архівавана.
Таму што калі вот я рыхтаваўся, яны таксама былі вельмі крутой крыніцай для інфармацыі. Маё апошняе пытанне, вот тое акно магчымасцей, пра якое ты гаворыш, калі будзе свабода, калі будзе дэмакратыя, калі будзе Беларусь сапраўдная, незалежная, а кім ты себе бачыш у той Беларусі, калі ёсць акно магчымасцяў? Слухай, я бы хацеў займацца той справай, якой я займаюся. Мне вельмі падавалася адчуваць сабе актуальным і патрэбным менавіта ў Беларусі, менавіта на сваёй зямлі. То бок і менавіта рабіць нешта для нашага варушняка. То бок я разумею, што я дастаткова таленавіты і дастаткова працаздольны, у меня высокая трудовая этыка для того, каб мець поспех і не ведаю там на расійскамоўным рынку. І там нашы спікеры так не буду казаць пра хорошых рускіх, наши расійскія спікеры мне таксама казалі: ой, чувак, вельмі нечакана, ты так добра працуеш, ты як там вось там нейкая наша вось гэтая там дзяўчынка ці наш вось гэты хлопец працуе. Ну, у меня в галаве, конечно, будуецца думка, што з вашымі магчымасцямі шмат нашых вельмі дысцыплінаваных, вельмі адказных наших YouTube-хостаў, былі бы таксама зоркамі у вашым YouTube. І я ўпэўнены, што там, не ведаю, Івулін з яго шчырасцю, калі вот новая шчырасць яшчэ не было такім трэндам, Івулін проста яе намацаў, і ён сябе падаваў. Івулін бы, безумоўна, быў там зоркай. Што мне хочется? Мне хочется быць зоркай, безумоўна, у Беларусі, потому што гэта патрэбна. Таксама гэта нейкі свой дыскурс, што каб быў нейкі свой шоу-бізнес, каб былі свае эліты, каб былі свае пазнавальныя людзі, каб мы агулам быць, вось, ведаеш, гэтай трансмісію праводзіць сварэфлексіі пра Беларусь, каб яна ў нас адбывалася, не толькі адбывалася на выездзе, таму што коннект нейкі не адчуваецца. Хочацца адчуваць гэтую Беларусь, хочацца гэты космос паглыбляць і, разумееш, вяртаць яго туды, на сваю тэрыторыю, на тую тэрыторыю, на якой ён мусіць быць. Вельмі бы хацелася. Бачыш, пакуль што свабода толькі ў нас нарадуе, і радуе свабода, але хацелася, каб яна таксама прысутнічала і ў Беларусі, каб гэта можна было развіваць. Мікіта, дзякуй вялікі, што ў такі напружаны дзень, калі 2 вялікіх інтэрв'ю ў Празе, знайшоў час прыйсці да нас, у нашу празскую студыю і вот зарадзіць всех, я спадзяюся, нашу аўдыторыю гэтым беларускім аптымізмам. Дзякуй вялікі, насамрэч, я першы раз у вас, і для мяне гэта вельмі важна. Важна, што робіць наш рэжым, што ён жа закатвае кожную генерацыю нешта па-новым. Ёсць традыцыя закатваць в асфальт, а таксама павінна быць нейкая пераемістасць, што вось ёсць людзі, якія гэты беларускі космас развівалі там, вось радуе свабода, то бок ваше назапашанне. Мы нейкія людзі, якія там у 20-м годзе далучыліся, не ведаю, тиктокеры, якія дадаюцца, каб гэта было, каб гэта квітнелася, каб был абмен нейкім там досведам і эмоцыямі. І таксама, каб была падтрымка, таму што праца не самая лёгкая і навіны, на жаль, прыходзяць не лепшыя. Але гэта паказвае, як кажа той ж самы Гурневіч, хаця ён цытуюць кагосьці, што беларушчына не для слабакоў. І таму трэба быць моцнымі для таго, каб зараджаць і для того, каб прасоўваць гэта все. Гэта быў папулярны вядучы каналаў «Жыццё Маліна» і «Загляне сонца» Мікіта Мелказёраў. Я Ганна Соус. Развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.